ми будемо разом вчитися розмовляти на рідній мові. Самоволодання – гэта калі замість того, каб повысить голос, приподнімаєш брови. Самоволодання – самообладання, каштоўнае набыццё, ценное приобретение. Самое каштоўнае набыццё – твоё самоволодання. Нейкая страта часам можа стацца каштоўным набыццём. Любіце, шануйце родную мову. Яна дае нам найлепшы спосаб разумець адзін аднаго.